Нават не зусім вясновае надвор'е не стала прычынай для гараджан і гасцей Барнавішаў не прыйсці ў гарадскі парк імя 30-годдзя ВЛКСМ. Першымі, хто сустракаў іх на ўваходзе ў дзень працы, былі прадстаўнікі мясцовых, сярэднеспецыяльных і прафесіянальна-тэхнічных адукацыйных устаноў, якія прэзентавалі самыя розныя прафесіі. Навучэнцы музычнага каледжа стваралі сваёй ігрой добры настрой. Будучыя муляры і апрацоўшчыкі дэманстравалі, як зрабіць з цэглы вінтавую калону ці правільна накласці вадкія шпалеры. Цырульнікі запрашалі на бодзі-арт і макіяж, а кухары здзіўлялі майстэрствам карвінгу. Мы представляем свой барановско-технологический колледж Белкапсоюза, показываем композиции из карвинга, цветы из мастики, рекламируем наши специальности повара, кондитера. Ужо стала добрай традыцыяй, што падчас гарадскіх святаў зробленыя ўласна рэчы прадстаўляюць гараджанам рамеснікі. Не толькі з Баранавічаў, а з усяго наваколля. Напрыклад, майстар па кераміцы Васіль Шчэрба прыехаў з Купаля. Акрамя ўсяго іншага, умее рабіць і старабеларускі народны інструмент – акарыну. Научиться играть, в принципе, несложно, как бы, вот, делаю я сам, вот, делаю уже 4-й год где-то, вот, окарины, но они пользуются спросом, покупают в коллективы там, ну, народные, как бы, в основном, ну, и так люди тоже покупают, оно как релаксация, как бы, тоже, вот, и полезно для легких, ну, тоже врачи подходят, спрашивают, тоже, ну, интересуются окаринами. У парку на свята працы пачалі працаваць і атракцыёны, якія карысталіся папулярнасцю ў дзяцей і дарослых. Былі і іншыя забавы, дзе можна было знайсці занятак па інтарэсах. Мы пришли в парк, чтобы провести этот праздник вместе, и чтобы он запомнился ребенку как выходной день, который можно провести все вместе всей семьей. Мне этот праздник нравится, потому что тут очень весело и можно покататься. Сегодня я в роли попугая. Первый раз в роли попугая вообще. И вот веселю ребят, танцую с ними, гуляю, раздаю листовки. Короче, праздник идет полным ходом, мне понравилось самому. Все на позитиве, все всегда замечательно, красиво, и детям нравится.